Господарство, працягваем наше спецыяльнае выданне, прысвечанае вызваленню 250 палітычных вязняў на волі журналістка Белсату Катерина Андреева. Па папярэдняй інфармацыі, агулам 15 вязняў высланыя ў Літву, яшчэ 235 застаюцца у Беларусі. Запрашаем. Сённяшні візіт спецпасланніка Дональда Трампа Джона Коула выходзіць з-за межы звычайных перамоваў. На коне апынулася не толькі вызваленне рэкорднай колькасці палітвязняў, але і поўная рэабілітацыя ключавых сектараў беларускай эканомікі. Падрабязней пра вынікі гэтых перамоваў у нашым наступным сюжэце. Ужо раніцай амерыканская дэлегацыя на чале з Джоном Коулам была ў Менску, дзе ў палацы незалежнасці яе чакаў Александр Лукашенко. Джон, как будто войны нет, на тебя никакого влияния не производят эти войны и проблемы. Пратакольная частка сустрэчы пачалася з гучных заяваў. Лукашенко адкрыта назваў сябе прыхільнікам Трампа і прапанаваў Вашынгтону сваю экспертызу наконт Блізкага ўсходу, Венесуэлы і Ірану. Галоўнае ж пытанне, лёс палітвязняў абмяркоўвалася больш за 2 гадзіны. Нягледзячы на рыторыку Лукашэнкі, маўляў, у краіне няма палітычных артыкулаў, а ёсць толькі правапарушальнікі, ён афіцыйна пацвердзіў гатовасць выконваць дамоўленасць з американским боком. Думаю, что в основном мы пришли к определенному мнению, и белорусская сторона готова следовать наших с вами договоренностей. Аднак самыя рэзанансныя заявы прагучалі пасля перамоваў. Джон Коул канстатуе значнае паляпшэнне адносінаў між краінамі і анансуе вяртанне да паўнавартаснай працы амерыканскай амбасады ў Менску. Таксама, са словаў спецпасланніка, адміністрацыя Трампа ўжо працуе над арганізацыяй візіту Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты. Какое-то время тому назад мы были разочарованы тем, что президент Лукашенко не смог приехать на заседание Совета мира, которое недавно состоялось в Вашингтоне. Но президент Трамп пригласил президента Лукашенко поучаствовать в любых других заседаниях Совета мира. Акрамя таго, спецпасланнік Дональда Трампа заявіў, ЗША цалкам выключаюць са сваіх чорных спісаў Беларусь-Калій і беларускую калійную кампанію. Пад амністыю Вашынгтону трапілі таксама Міністэрства фінансаў, Белінвестбанк і Банк развіцця. Гэты крок мае паскорыць вяртанне Беларусі ў міжнародную фінансавую сістэму. Мы провели расширенные переговоры с Министерством финансов, другими структурами американскими, которые задействованы в применении санкций. Я вас уверяю, что в этот раз это все будет значительно быстрее. Агулам у выніку перамоваў рэжым Лукашэнкі памілаваў 250 асобаў, пры гэтым 235 чалавек пакінуць у краіне. Паводле папярэдняй інфармацыі вядома як мінімум пра 15 асобаў, якіх вывезлі ў Літву. Яшчэ 235 былых ужо цяпер палітычных зняволеных застануцца ў Беларусі, сярод іх журналісты Дмітрий Наважылаў і, напрыклад, палітолог Валерыя Касцюгова, гэтак прынамсі паведамляе выданне «Наша Ніва». Ну а мы вяртаемся ў Вільню, дзе працуе наша корэспандэнтка, галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Аліна, яшчэ раз добрый вечар, калі ласка, табе слова з усімі падрабязнасцямі. Прывітанне, Віталь, прывітанне, шаноўныя сябры. Зараз мы знаходзімся ў Вільні, у той кропкі, куды запрасілі беларускіх журналістаў і не толькі беларускіх чакаць на прыезд тых 15 вызваленых палітвязняў, якія трапілі сёння ў Літву. Па маёй інфармацыі, якую я атрымала, на дадзены момант яны яшчэ праходзяць праверку, ствараюцца дакументы, бо выглядае на тое, што не ўсе з вызваленых людзей маюць гэтыя дакументы, таму гэты працэс досыць зацягнуўся. Мы чакаем, што аўтобус з палітвязнямі прыбудзе прыкладна сюды і спадзяемся вельмі, што ў нас будзе магчымасць з імі паразмаўляць. Натуральна, мы вельмі чакаем на Катерину Андрееву, нашу калежанку. У нас была магчымасць з ёю пагутарыць. Каця гучыць вельмі бадзёра, і гэта той голас, які мы чулі з вамі падчас стрыму 2020 года. Так што вельмі цешымся, чакаем Кацю на волі, будзем хутка абдымацца. Тым не менш,
менш, на дадзены момант яшчэ тут збіраюцца людзі ўсё больш і больш, і актывістаў, і журналістаў, і прадстаўнікоў розных медыяў. Мы застаемся тут на сувязі, сустракаць нашых палітвязняў. Ну і радуемся за тых людзей, якія засталіся у Беларусі. На дадзены момант вядомыя літаральна некалькі імёнаў, але, як мы размаўлялі з прадстаўнікамі БАШ, гэтыя імёны збіраюцца. Спадзяемся таксама, што і весна будзе публікаваць тыя імёны, якія можна будзе агучыць з прычынаў бяспекі. Вось, і віншаванне ўсім блізкім і родным тых людзей, якія сёння уздыхнулі паветрам свабоды. Так што, шаноўнае гаспадарства, 4-я хваля вызваленняў знову трошкі іншая, чым была, але і саступкі, на якія пайшлі амерыканцы у стасунку да рэжыму Лукашэнка, досыць значныя. Аліна, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Аліна Коўшык, галоўная рэдактарка Белсату. Спадзяюся, Аліна, што яшчэ сёння будзем злучацца з табой цягам нашага вечаровага эфіру. Ну, а мы ўжо размаўлялі крышку раней, у тым ліку з нашымі калегамі у іншай студыі. І ўжо цяпер да нас далучаецца Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірка», таксама Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Дзякуй, гаспадарства, што знайшлі час у гэты гарачыя, але, безумоўна, добрыя для нас усіх навіны далучыцца да нашага эфіру. Дзякуй, прывітанне. Добрый вечер. Спадар Александра, як вы ацэньваеце вось гэтую лічбу? 250 палітзняволеных выходзяць сёння на волю, 235 з іх застаюцца у Беларусі, толькі 15 вымушаныя з'ехаць з радзімы і цяпер ужо знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Ну, сам выход такой вялікай групы, гэта, канешне, радасць і для іх саміх, і для іх родных, і для ўсіх людзей дэмакратычных поглядаў. Так што гэта заваёва. Па-другое, адметна тое, што гэтым разам пераважная большасць, амаль што ўсе, можна сказаць, засталіся ў Беларусі. І тут два чыннікі спрацавалі. Па-першае, увесь час апелявалі да амерыканскіх перамоўшчыкаў прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі, і гэта, канешне, ўплывала перад Лукашэнкам, відаць, ставілі гэтае пытанне. Ну і па-другое, відаць, сам Лукашэнка ўсё ж такі пабойваецца гэтага ордэра з Гаагі меркаванага, як вядома, там пачалося расследаванне, і там акцэнт робіцца менавіта на гвалтоўную дэпартацыю палітычных праціўнікаў рэжыму. Таму, напэўна, і гэты чыннік, гэта меркаванне таксама спрацавала. Як бы там ні было, дзякуй Богу, што людзі засталіся, і прычым большая частка засталася ў Беларусі. Віталій, Гага, ці сапраўды яна так зараз моцна ўплывае на Лукашэнку? Ведаем, што раней ён узгадываў, в прынцыпе, тое, што там у судзе хочуць супраць яго справу завесці. Ці яго гэтае пытанне ўжо адпусціла, ведаючы, што, в прынцыпе, на Пуціна выдалі такі ордэр, так, на арышт, і нічога. Прэзідэнт Расіі сабе ездзіць у Манголію, у іншыя краіны. Ну, не так, каб нічога, непрыемнасці яму это стварае. Я думаю, Лукашенко яшчэ не адрэагаваў і не асэнсаваў, як рэагаваць яму на гэты ордер у Гаазе, а то, што менавіта значная частка вызваленых палітвязняў застаецца ў Беларусі, гэта таксама, як Александр, я адношу на актыўнасць з боку амерыканскага, што пасля першых вызваленняў і выдварэнняў за мяжу фактычна і прэса, і дэмакратычная супольнасць ставіла перад амерыканцамі пытаннямі, чаму яны не патрабуюць, што гэтыя людзі, якія хочуць застацца ў Беларусі, каб засталіся ў Беларусі. І вядома, што гэта, відаць, патрабаванне цяпер ставіцца перад афіцыйным Менскам, і можна сказаць, што цяпер ужо людзі, якія выбіраюць застацца ў Беларусі, маюць такое права, і, безумоўна, напэўна, Лукашенко вырашыў такім чынам не ствараць дадатковых складанасцей, у тым ліку з пункту гледжання Гаагскага трыбунала. Спадар Александр, калі мы кажам пра гэтых людзей, якія застаюцца ў Беларусі, ці яны могуць таксама па-ранейшаму заставацца пад нейкай пагрозай, бо ведаем ужо такую неадразовую практыку, калі ўлады Беларусі паўторна там арыштоўвалі альбо заводзілі нейкія справы, не дазвалялі людзям рэалізоўвацца на радзіме, яны былі, так ці інакш, потым вымушаныя выязджаць за межы Беларусі. Ваш прагноз, ці цяпер будзе ўсё больш лагодней, і гэтыя рэпрэсіі пачнуць паступова змяншацца?
Цяжка сказаць, таму што сапраўды з практыкі мы ведаем, што некаторыя палітвязні, нават не асобныя, а даволі значная частка з тых, што выходзілі і на пачатку заставаліся ў Беларусі, яны траплялі пад такі прэсінг, пад такі пераслед. Я ведаю шмат прыкладаў, калі людзям проста амаль што адкрытым тэкстам казалі: або з'язджай, або мы цябе зноў пасадзім. Гэта была распаўсюджаная практыка. Ну, але мы бачым пэўныя зрухі, усё ж такі пакрысе амерыканцы Лукашэнку даціскаюць, і сам ён днямі, нагадаю, гэтую тэму закранаў. Ён сказаў, што мы нікога, маўляў, не выганяем, але крый Божа, ну я сваімі словамі пераказваю, нехта з іх там пойдзе супраць улады, дык адразу трапіць зноўку ў турму. Так што, канешне, нейкай палітычнай актыўнасці ў Беларусі гэтыя людзі не змогуць развіваць, гэта безумоўна, але не факт, што іх увогуле пакінуць у пакоі. Тут у спакоі. Трэба будзе назіраць за сітуацыю. Усё ж такі, напэўна, амерыканцы, калі вось яны даціснулі Лукашэнку ў пытанні гвалтоўнай дэпартацыі, то, напэўна, зноў жа з падачы дэмакратычных сілаў яны ставяць і вось гэта балючае пытанне пра спыненне рэпрэсій. Ну, пра спыненне тут, шчыра кажучы, цяжка спадзявацца. Занадта Лукашэнку даўся ў знакі 20-й год, каб ён зусім зноў пайшоў на нейкую адлігу, на нейкую лібералізацыю. Ну, але пэўнае змяншэнне ўзроўню рэпрэсій, на мой погляд, усё ж такі магчымае. Таму што мы бачым, што Лукашэнка ў гэтай вялікай угодзе зацікаўлены. Нават Масква на яго прыкрыквала, але ён працягвае гэта ўсё, і сёння Коулу паабяцаў, што паедзе на гэту Раду міра да Трампа. Як мы памятаем, у мінулым месяцы яго туды фактычна Крэмль не пусціў, можна так сказаць. Ну, але ці ён з Пуціным, можа, перамовіўся і дазвол, так бы мовіць, атрымаў, ці, можа, нават вырашыў трошкі насуперак Маскве ўсё ж такі пайсці. Для Лукашэнкі гэта важна з некалькіх прычын. Гэта і піяр для яго, гэта і пэўная легітымацыя, гэта і магчымасць уплішчыцца ў перамовы па ўкраіне. Карацей, плюшкі занадта прывабныя, занадта спакуслівыя для таго, каб усё ж такі спыняць гэту актыўнасць на амерыканскім трэку. Так што, азіраючыся на Маскву, ён будзе, пэўна, гэта працягваць. Віталь, вот мы ўжо, в прынцыпе, размаўлялі пра тое, што амерыканцы ў папярэднім нашым эфіры нібыта спрабуюць Лукашэнку адцягнуць ад Расіі. Ну, давай, прыедзь да нас там на Раду міра, мы ж табе даем такі шанец. На твой погляд, сённяшняе вызваленне і ўвогуле паступовыя вызваленні, якія могуць планавацца ў тым ліку, яны ж таксама узгадняліся з Масквой, бо прыязджала дэлегацыя Міністэрства замежных спраў Расіі, якая размаўляла з беларускай дэлегацыяй МЗС перад перамовамі амерыканцаў. Былі моманты, калі Масква наўпрост там вуснамі спадара кіраўніка службы вонкавай выведкі Нарышкіна казала: а вы наши расійскія інтарэсы з амерыканцамі улічваеце, вы там, спадар Александр Григорович, прамаўляеце ў тым ліку за нас слова. Ці тут это все ж таки такая паралельная перамовы, на якія Масква не мае нейкіх сур'ёзнага ўплыву? Я думаю, при всей той залежнасці, якая ёсць у Лукашэнкі перад Масквой, это перш за ўсё геапалітычная, замежнапалітычная залежнасць і найперш ваеннай. Але вось тое, што ему дазваляецца вырашаць, гэта якраз гэтыя пытанні вызвалення палітвязняў. Тут я не думаю, што Масква так непасрэдна ўмешваецца. Чаму б ёй гэта, скажем, ўмешвацца? Это не кранае яе інтарэсы геапалітычныя і ваенныя. В гэтым сэнсе, я думаю, Лукашенко мае самастойнасць, як і в сэнсе маштаб рэпрэсіяў, больш ці менш. Масква толькі можа тады, сапраўды окрик был, калі Лукашенко збіраўся ехаць на Раду міра, а на яго, образна кажучы, не пусціла. Гэта так, то, што тычыцца замежнай палітыкі, і тое, што калі Пуцін не едзе, як ты паедзеш? Хто ты такі наперад бацькі Пуціна лезці в Раду міра? А з пункту гледжання внутреннай палітыкі все-таки, я думаю, тут ёсць кансенсус, што уже на такім зроўні тот павадок, які Лукашенко трымаецца Масквой, ён не настолькі ўжо кароткі, а в гэтым сэнсе ён мае пэўную незалежнасць. Спадар Александр, на ваш погляд, чаму амерыканцам важна працягваць вялікую угоду з Лукашэнкам? Гэта ў пэўнай ступені загадка. Паспрабую некалькі чыннікаў пералічыць. Па-першае, тут ёсць ужо нейкая сіла інерцыі. На пачатку, як вядома, зацікавіліся Лукашэнкам у кантэксце
расійска-украінскай вайны палічылі, што ён ведае нейкі ключык да пуцінскай душы, і Лукашенко на гэтым згуляў. Цяпер я не ведаю, ці застаецца гэты чыннік нейкім істотным, але, бачыце, вось гэты трэк вызвалення палізняволеных, ён, відаць, зацікавіў Дональда Трампа, як асобны кірунак. Тут толькі лянівы каментатар не казаў пра ягонае жаданне ў прыватнасці атрымаць Нобелеўскую прэмію міру. Вось яшчэ адзін чыннік. Ну і нарэшце, вось, ён жа прызначыў спецпрадстаўніка Джона Коула. У яго, у сваю чаргу, ёсць цэлая каманда, і паколькі у гэтых людзей ёсць пэўная місія, то яны выконваюць гэта ўсё старанна, таму што Коул стары сябар, давераная асоба Трампа, ён неаднойчы у вельмі цяжкіх нейкіх кейсах яму дапамагаў як юрыст, і цяпер ён стараецца таксама у бруд тварам не ўдарыць, выканаць гэтую місію. Так што, хоць там ідзе вайна ў заліве, канешне, сам Трамп найперш зважае на тую катавасію, Коул і ягоныя людзі працягваюць гэтую справу. І дзякуй Богу, што працягваюць. Ну, а каму ж яшчэ працягваць? Сапраўды ёсць давер у Дональда Трампа да Джона Кола. Тым часам падчас сустрэчы з Лукашенкам спецпасланнік прэзідэнта США ў Беларусі аб'явіў пра зняццё амерыканскіх санкцый з шэрагу беларускіх банкаў, і, акрамя таго, з-пад санкцый выведзены Беларускалі і беларуская калійная кампанія. Давайте паслухаем. Also, we talked about possibly a trip to the United States by the President Lukashenko. Мы обсудили также возможную поездку президента Лукашенко в США и будем работать над тем, чтобы это организовать. Президент Трамп постоянно говорит о президенте Лукашенко, отзывается о нем как о своем очень хорошем друге и об уважаемом мировом лидере. Какое-то время тому назад мы были разочарованы тем, что президент Лукашенко не смог приехать на заседание Совета мира, которое недавно состоялось в Вашингтоне. Но президент Трамп пригласил президента Лукашенко поучаствовать в любых других заседаниях Совета мира. Мы обсудили этот вопрос. Президент Лукашенко сказал, подтвердил, что он примет участие в одном из заседаний Совета мира. Віталь, на твой погляд, ці гэтым наступным, то бок разам давядзецца Александру Лукашенку званіць у Москву і пытацца: ну тут мяне запрасілі ў Вашингтон, можна я поеду? Хаця ён это адмаўляў. Ситуация будет такая, будет узваживаться все обставины. В якой краіне это будзе? Паколькі тады, памятаеце, Лукашенко, яго дакладней прадстаўніца, спаслалася, што вось, маўляў, цяжка было далецець да ЗША. А калі гэтае паседжанне Рады дзе-небудзь будзе блізка, якой-небудзь умоўнай Турцыі, там, то тут будзе прасцей. Вось. Гледзячы, як Лукашенко удасца патлумачыць зноў Пуціну, што гэта не пярэчыць ніяк расійскім інтарэсам, дазволь мне прылецець. І я думаю, увесь час, як там выпадку з вайной, Лукашенко даказвае Расіі нешта, што ён робіць, што это ніякім чынам не прыносіць шкоду Расіі, а это толькі нам абодвум выгадна. Я думаю, у гэтым будзе палягаць яго сістэма аргументаў і доказаў, чаму ён павінен палецець на Раду міра, што гэта не толькі мне, гэта і табе прынясе карысць, і будзе там тлумачыць, што ён, можа быць, давядзенне к расійскую пазіцыю, там нешта выступіць за Расію, і пры такіх умовах ён цалкам можа і палецець туды. Да нашага эфіру далучаецца таксама моя сувядоўца Юлія Лабанова. Юля, таксама, я думаю, сачылі мы з табой сёння за гэтымі сустрэчамі. У цябе ёсць адносна меркаванне таго, наколькі доўга цяпер можна чакаць наступнага раунду перамоў? Можа, мы нават можем адресаваць это пытанне нашым? Я думаю, так, лепш адресаваць гэтае пытанне нашым экспертам Віталю Цыганкову або Александру Класкоўскаму гаспадарства. Ну, тут можна неяк-то просто матэматычна вылічыць, як часта здараюцца гэтыя прыезды. Да, фактычна кожны 3 месяцы. Мы ўжо пачынаем хвалявацца, чаму даўно не было, а тут все-таки ёсць. І паколькі ёсць яшчэ гэты актыў, як бы это не гучала цынічна, мы гаворым словамі Лукашэнкі, вот гэта палітвязні, ці, як правильно называюць амерыканскія крыніцы, закладнікі, да, то яшчэ ясна, што будуць яшчэ прыезды. І кожны раз, калі ўсё ідзе, мы
ведаем, што там ідуць нейкія перамовы, калі ўжо аб'яўлена пра візіт Коула, ну это ўжо дакладныя звесткі, што калі ён прыедзе, то значыць будзе вызваленне. Але мы, напэўна, все сёння не чакалі такой, ну, вялізнай лічбы 250. І калі з улікам зараз засталося менш тысячы, на 2-3 прыезда Коула яшчэ такімі тэмпамі, дай Боже, вот застануцца, ну, пры тым, што сапраўды часам з'яўляюцца новыя, но все-таки можна казаць не такімі тэмпамі, як раней, новыя палітвязні з'яўляюцца. І, можа быць, Америка настолькі, ну, скажем, осмелее, она, конечно, ставить перед собой реалистичные задачи, что будет ставить задачу перед Менском и вовремя спынить репрессии, хотя бы такие самые видовочные, самые такие, какие трапляют в прессу, ну и вовремя притишить их. Я думаю, коли уже Америка смогла, например, добиться того, что большинство людей зараз не выдворены застались в Беларуси, и она может потиху добиваться и спынения репрессий. Мы все-таки маем в опыт 10-15 года, коли в 15 году, коли Менск вырашил пойти на либерализацию, нормализацию относинов с Заходом, там просто гэтые официальные улады пытались у правооборонцев, кто у вас в списке, вот до одного назовите, мы всех выпустим. Вот такая была ситуация. Не выключаю, что зараз при певных замежно-политических обставинах с развитием войны в Украине может и до гэтага дойти, что Менск будет ставку на Америку робить еще большую, чем робит зараз. Ну, вось адметна, што раніцай Лукашенко папіярыўся на сустрэчу з Коулам, а цяпер з'яўляецца ў пуле першага інфармацыя пра тое, што адхілены ад пасады міністр прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Вось на вашу думку, чаму ў гэты ж дзень робіцца такая падзея, каб схаваць гэтыя радасныя водгукі беларусаў пра вызваленне палітычных вязняў? Ну, думаю, тут такое совпадение, не сказал бы, что сховать. Я думаю, уладам это не треба сховать, они как бы все-таки сами весь день сегодня пул першого, коли мы цитуем его, был присвечен перамовам з Коулом, и ніякой іншай информации не было. Про министра информация, она, что лишний раз подтверждает, что вот Лукашенко змагается с коррупцией, никто там не может иметь алиби полное, так что, ну, это подкресливает одночасово и ягоную роль с одного боку вот такого мирного, доброго деда, да, который вызволяет палітвязню, з іншага строгого кіраўніка, які сажае міністраў. Спадар Александра, на ваш погляд, Трамп трымае у нейкім арсенале Лукашенко як канал сувязі з Владимиром Путиным, як раней казаў, напрыклад, спецпасланнік Джон Коул. Ці у тым ліку мэты Трампа цяпер змяніліся, і ён заняты перадусім вайной на Блізкім Усходзе, і пра што вы ўжо казалі, у прынцыпе, займаецца каманда Трампа паралельна вот вызваленнем гэтай палітыкі. Ці ёсць у Трампа ввогуле разумення, хто той Лукашенко і дзе той Лукашенко? Бо памятаем, што не так даўно, вось у канцы лютага, ён узгадаў на пытанне журналіста Александра Лукашенка, нават не называючы яго. Ну, я думаю, што гэта ідзе, вось як я ўжо сказаў, у пэўным сэнсе на аўтамаце. Трамп дэлегаваў Коулу, якому давярае гэты кірунак, вырашэнне гэтай праблемы, і наўрад ці ён цяпер маніторыць рэгулярна гэтую сітуацыю. Я згадваю, як пару тыдняў таму, там ля верталёта вось якраз журналісты яго распытвалі, дык давялося таму літоўскаму журналісту нават нагадваць, што Беларусь гэта ў Еўропе. Тады ён успомніў і адбарабаніў, што так, з Лукашэнкам у нас добрыя адносіны, паважаю і ўсё такое. Я думаю, что Трамп наўрад ці так уже падрабязна атрымлівае інфармацыю і сочыць, але ў прынцыпе гэтая зацікаўленасць у яго, напэўна ж, застаецца. Віталь, на твой погляд, вось людзі, якія застаюцца ў Беларусі, вот ведаем пазіцыю Міколы Статкевіча, так? Лукашенко доўгі час не хацеў яго выпускаць, потым выпусціў. Мікола Статкевіч вырашыў не быць, так скажем, вывезеным, так, у Літву, і ён застаўся ў Беларусі. Ён зноўку трапіў у турму, і вызвалілі яго толькі таму, што сам спадар Мікола перанёс вось цяжкую хваробу. І тым не менш, спадар Мікола не маўчыць. Ён публікуе свае думкі ў сваім тэлеграм-канале, ён вітае вызваленне сённяшніх палітвязняў. Ці іншым людзям могуць быць дазволены такія ж вось прывілеі, калі так можна сказаць?
Ну, это вельмі складанае пытанне, далікатнае з пункту гледжання таго, што людзі знаходзяцца ў Беларусі, весь час знаходзяцца пад пэўнай небяспекай. Любыя людзі, я маю на ўвазе, не толькі былыя палітвязні. І ну, Міколы Статкевіча нейкі асаблівы выпадак. Ён палітычны лідар, ён бескампрамісны палітычны лідар, ён можа... Ну, ведаеце, ён жа і напісаў шчыра в тым сваім славутым допісе там, пра ядерную зброю, што, можа быць, межы таго і выпусцілі, вызвалілі, каб я, і не далі памерці, каб я вас пра гэта папярэдзіў. Ён лічыць, што вот у его такая функция, і ну, калі он там сам так заявляе, то давайте, может быть, з ім згадзімся, што ён менавіта тое выключэнне, якое, на жаль, все-таки... Бо Лукашенко спадзяваўся, што ён гэтых знакавых палітычных зняволеных, такіх як Сергей Тихановский, Віктор Бабарыка, попросту выпіхне з краіны, і хай яны там што хочуць, тое і кажуць, яны не будуць мець нейкага ўплыву там на сітуацыю ўнутры Беларусі, але ну, са Статкевічам крыху іншая сітуацыя, правда? Я ж кажу, ён такое выключэнне, і з іншага боку іншыя людзі, якія выходзілі, альбо вызваленыя палітвязні, альбо тыя, хто адсидзеў свой тэрмін і выйшлі, яны, вот як я ну, заважыў уже раней в нашым эфіры ранейшым, што спачатку пісалі в Фейсбуку даволі актыўна, а потым пазнікалі многія. І нават хвалюешся, што з людзьмі не все на свабодзе, на волі просто ну, неяк асцерагаюцца нешта пісаць. Напэўна, не сам мім это прыйшло в галаву. Напэўна, нейкія сілавікі да іх прыйшлі і сказалі, што вы тут асцярожней себе паводзьце, бо, так сказаць, пагражае вам тое. Так што, ну, вот задача Лукашэнкі пры вызваленні палітвязняў не дапусціць нейкай актывізацыі, не дапусціць нейкага паветра свабоды, каб гэтыя людзі, якія выйшлі, не падумалі, што цяпер гэта значыць, што ўлада аслабла. І яны, гэтыя сілавікі, сапраўды, ну, ўсё гэта, скажем, робяць, то, каб тыя людзі, якія выйшлі, не адчулі, што цяпер в Беларусі можна дыхаць. І каб, галоўнае, іншыя, астатнія 9 мільёнаў, якія засталіся, не адчулі, што вызваленне палітвязняў азначае нешта добрае. Нет. Я помню еще прогноз на год, коли говорил там в эфире «Свободы», казал, что да, палітвязні будут изоляться довольно активно, але не репрессии не спынятся и не нейкого подыха свободы в Беларуси не будет. Вот по такой схеме улада дзейнічае, пакуль няма ніякіх прыкметаў лічыць, што она будзе дзейнічаць па-іншаму. Ну, власна, так даводзіцца і беларуская прапаганда ўсе гэтыя месяцы. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк» на відэасувязі быў з намі. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Дзякуй вялікі. Ну, мы перейдем до іншага матэрыялу. У трох папярэдніх групах вызваленых традыцыйна былі прозвішчы галоўных апанентаў Лукашэнкі падчас выбарчай кампаніі 2020 года. Эксперты, да і самі палітзняволеныя палітыкі доўгі час думалі, што калі іх і выпусцяць датэрмінова, то сярод апошніх, сярод вызвалення Сергея Тихановскага з'явілася новая тэорыя, гэта каб раскалоць і аслабіць дэмакратычныя сілы, асабліва офіс Святланы Тихановскай. Узгадаем самыя гучныя імёны вызваленых і глядзім, чым займаюцца яны цяпер. 21 чэрвеня 2025 года за пасярэдніцтвам спецпасланніка Трампа Кіта Келлага вызваленыя 14 асобаў, у тым ліку блогер Сергей Тихановскі. Пасля вызвалення ён заяўляў, што не плануе ўмешвацца ў дзейнасць офісу Святланы Тихановскай. Збіраўся фокусавацца на палітычным блогерстве, збіраў каманду і 200 000 еўраў на, цытата, «магутны удар па лукашызме». Пазней пачаў супрацу з экс-рэстаратарам і крытыкам Дымсілаў Вадзімам Пракоп'евым і крытычна выказваўся адносна некаторых працаўнікаў офісу Тихановскай. Выступіў у Еўрапарламенце і Кангрэсе США. Некаторы час таму паехаў у Злучаныя Штаты, каб вучыць англійскую мову. Ягоны YouTube-канал «Страна для жизни» ўжо 2 месяцы не абнаўляўся. 13 снежня 2025-го пасля візіту ў Мінск спецпасланніка прэзідэнта США ў справе Беларусі Джона Коула былі вызваленыя і вывезеныя з краіны 123 вязні, у тым ліку знаныя. Сярод іх Марыя Калеснікава, кіраўніца выбарчага штабу Віктара Бабарыкі. На прэс-канферэнцыі на наступны дзень Марыя падзякавала за вызваленне ў тым ліку Лукашэнку. Пасля прыкладна месяц яна не гутарыла з медыямі. Потым у размовах з былою рэдактаркою Тутбай Марыною Золатавай і шэрагам замежных медыяў выказала пазіцыю пра неабходнасць дыялогу Европы з рэжымам на тэму вызвалення людзей, спынення рэпрэсіяў і зняцця ізаляцыі з Беларусі. Марыя падтрымлівае кантакт са Святланою Тихановскаю. Кажа, яны часткова разыходзяцца ў поглядах, але гатовыя разам ісці да агульнай мэты. Таксама Марыя неаднаразова сустракалася з Веранікаю Цапкалай, яшчэ адной удзельніцай выбарчага штабу Святланы Тихановскай у 2020-м.
У той жа дзень 13 снежня вызвалілі ды вывезлі ва ўкраіну банкіра і мецэната Віктара Бабарыку. У першых інтэрв'ю ён не даў адназначнага адказу аб прыналежнасці Крыму і не здолеў сфармуляваць пазіцыі адносна вайны ва ўкраіне, чым выклікаў хвалю абмеркаванняў у медыях і сацыяльных сетках. Пазней у размове з Уладзімірам Зеленскім выказаў поўнае падтрыманне ўкраіне. У вялікім інтэрв'ю YouTube-праекту ТОК Бабарыка выказаўся супраць адмены санкцыяў, якія ўвялі супраць Беларусі за саўдзел у вайне ва ўкраіне. У пачатку сакавіка падчас выступу у Еўропарламенце апавёў пра сваю партыю «Разам» і кірункі яе працы. Аднак пазней зняпраўдзіў інфармацыю, што аднаўляе партыйную дзейнасць. Таксама 13 снежня летась вызвалілі лідара партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Паўла Северынца. Яго, як і шмат каго з даўніх апанентаў рэжыму Лукашэнкі, затрымалі яшчэ да пачатку актыўнай фазы пратэстаў 2020-го. У размове з Белсатам Северынец заяўляў, што бачыць сваю ролю ў тым, каб яднаць дэмакратычныя сілы. Ён лічыць, што сёння дзеля беларускага інтарэсу болей патрэбная еднасць і каардынацыя. Сімвалічна Паўла Северынца абралі старшынём арганізацыйнага камітэту ў святкаванні сёлетняга дня волі. Апроч гэтага ён збіраецца апублікаваць некалькі напісаных у турме кніг і запусціць гістарычны YouTube-канал. Марыя Сысой, Белсат. Гаспадарства, зараз наш калега Руслан Ігнатовіч распавядзе пра рэакцыі знакамітых беларусаў на вызваленне палітвязняў ды іншыя падзеі дня. Прывітанне, Руслан. Добрый вечер. Нобелевский лаўрэат праваабаронца Алесь Бяляцкі пракаментаваў вызваленне сваіх калегаў Валянціна Стэфановіча, Марфы Рабковай і Насты Лойкі. Ён назваў гэта перамогою салідарнасці. Праваабаронца падкрэсліў, што іхнае шматгадовае зняволенне было абсалютнай несправядлівасцю. Бяляцкі заявіў, радасць ад сустрэчы з калегамі не азначае спынення працы, бо за кратамі застаюцца яшчэ каля 1000 палітвязняў, за волю якіх трэба змагацца далей. А між тым палітык Зянон Пазняк высока ацаніў дзейнасць прэзідэнта США Дональда Трампа. У сваім сённяшнім допісе лідар руху «Вольная Беларусь» назваў амерыканскага лідара палітычным геніем, чые дзеянні ў будучыні стануць прадметам вывучэння ў падручніках паліталогіі. Пазняк адзначыў прадуманасць стратэгіі Трампа ў дачыненні Ірану, Венесуэлы і Беларусі. А пакуль Александр Лукашенко прымаў у сябе Джона Коула, міністр замежных справаў Максім Ражанкоў наведаў пункты пропуску на мяжы з Польшаю. Кіраўнік ведомства абвінаваціў еўразвяз у, цытата, самаізаляцыі і заявіў, што тэхнічных кантактаў паміж памежнікамі недастаткова для аднаўлення паўнавартаснай працы мяжы. Ражанкоў заклікаў Варшаву да кансультацыяў на высокім узроўні, папярэдзіўшы, што закрыццё межаў адразае Еўропу ад Кітаю і Індыі. Пры гэтым міністр падкрэсліў, Беларусь ужо актыўна шукае альтэрнатыўныя лагістычныя калідоры ў межах еўразійскага вектару. Тым часам МЗС Польшы вітала вызваленне вялікай групы беларускіх палітвязняў. Варшава высока ацаніла намаганні Вашынгтону і Менску, але падкрэсліла, што гэта не канец дарогі. Сярод вызваленых пакуль няма журналіста Анджэя Пачобута. А пакуль США здымаюць з Беларусі санкцыі, Еўропа іх узмацняе. Беларускі Альфа-банк і Белгазпрамбанк заявілі пра поўнае спыненне працы картаў віза ў краінах Еўразвязу і Вялікай Брытаніі. Пра санкцыі. Плацяжы ў крамах і онлайн-сервісах гэтых рэгіёнаў недасяжныя. Кліентам рэкамендуюць тэрмінова перавесці сродкі праз сістэму Арііп альбо выкарыстоўваць карты MasterCard, якія пакуль захоўваюць сваю працаздольнасць. Калегі? Дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю, за гэтыя рэакцыі. Руслан Ігнатовіч быў у нашай студыі. Гаспадарства, нагадаю, што таксама сярод вызваленых ёсць і фігуранты справа Гуіна. Пра гэта, прынамсі, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта Канстанцін Мядзведзеў і Дмітрый Шаблыка. Прынамсі, пра двух такіх фігурантаў мы ведаем. Ну, і сярод вызваленых, як мы ўжо казалі, ёсць праваабаронцы з праваабарончага цэнтру «Вясна», Валянцін Стэфановіч, Марфа Рабкова, Наста Лойка, а таксама журналісты, напрыклад, Олег Супрунюк, берасцейскі журналіст, выйшаў на свабоду. Ужо цяпер з намі з Вільні на відэасувязі наша журналістка Глафіра Жук. Глафіра, калі ласка, табе слова з усімі падрабязнасцямі. Мы знаходзімся ў Вільні. Цяпер напярэдадні візіту ў Менск Джон Коул, спецпасланнік прэзідэнта США па Беларусі, сустрэўся тут у Вільні не толькі з прэм'ер-міністркай Літвы, але і з апазіцыяй дзейнай улады Літвы. Размаўляў у тым ліку з еўрадэпутатам Петрасом Гражулісам.
Журналіст паведаміў, што абмяркоўваў з прадстаўніком Трампа нежаданне Літвы супрацоўнічаць на палітычным узроўні з беларускімі ўладамі. Ён заявіў, што Спадарства, гэта была Глафіра Жук, якая разам з іншымі беларусамі чакае вызваленых палітычных вязняў у Літве. Мы абавязкова яшчэ вернемся і паразмаўляем з ёй непасрэдна. Нагадаю, што 250 асобаў былі вызваленыя з лукашэнкаўскіх турмаў у выніку перамоваў Джона Коула, спецпрадстаўніка ЗША у Беларусі, з якім сёння сустрэўся Лукашенко. Добра ведаем пра вызваленне Кацярыны Андрэевай, якая ўжо размаўляла з галоўнай рэдактаркай Белсату Алінай Коўшык. Спадарства, бачылі вы гэтыя кадры ў нашым эфіры. Папярэдняе вялікае вызваленне палітвязняў пасля візіту ў Менск спецпасланніка Джона Коула адбылося 13 снежня. І тады з беларускіх турмаў і калоніяў рэжым Лукашэнкі вызваліў 123 вязняў. Сярод іх такія знакавыя фігуры, як удзельнікі выбарчай кампаніі 2020 года, Марыя Калеснікава і Віктор Бабарыка, праваабаронца Алесь Бяляцкі. Усе яны былі прымусова вывезеныя з тэрыторыі Беларусі ва ўкраіну і Літву. Давайте успомнім, як гэта адбывалася. Конечно, это же чувство невероятного счастья. Ви точно знаєте ціну боротьби. І тому я думаю, що у вас буде можливість мати ті чи інші проявлення за кордоном. І, напевно, меседжі від вас будуть важливі. Я вдячний українському боку за те, що він нас прийняв без документів увогуле. Спасибо огромное украинской стороне, польской стороне, литовской стороне. Огромное спасибо американцам. Мы вольныя, але гэта мы, прынамсі, шмат хто з нас разлучаны са сваякамі, шмат хто з нас яшчэ мусіць шмат попрацаваць, каб вярнуцца да нармальнага жыцця. Мы уже показывали вам спадарства матэрыял, што адбывалася пасля вызвалення папярэдніх, у тым ліку з вядомымі палітыкамі. Хтосьці у выніку вырашыў працягваць сваю палітычную дзейнасць за мяжою, хтосьці сканцэнтраваўся на вызваленні палітвязняў, а ўласна пра гэтае вызваленне выказаўся і прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, які заявіў, што ён спрабаваў пераканаць спецпасланніка Джона Коула у тым, што трэба быць вельмі асцярожным, вельмі асцярожным у дыялогу з Лукашэнкам. Давайте паслухаем. Так, Лукашенко можа ствараць адпаведны фон для ўзнікнення ілюзіяў або мараў пра ягонае магчымае збліжэнне з захадам, але існуе шмат аб'ектыўных прычынаў, чаму такое збліжэнне немагчымае. Гэтыя рэальныя дзеянні паказваюць, што ён ні на йоту не набліжаецца да захаду, размяшчаючы арэшнік, дапамагаючы Расіі ажыццяўляць атакі дронаў супраць Украіны проста сваёй агрэсіўнай рыторыкай, сваімі зондамі, іншымі дзеяннямі. Няма ніякіх падставаў лічыць, што нешта фактычна змяняецца, бачачы, што яму выгадна гандляваць, вызваляючы палітычных зняволеных і чакаючы выгады ў іншых сферах, ён наадварот атрымлівае матывацыю набраць у гэтыя турмы яшчэ больш людзей, каб у будучыні мець гэты рычаг для атрымання яшчэ большай выгады. Гэта такое, я сказаў бы, замкнёнае і вельмі заганнае кола. Ну і спадарства, да нашага эфіру далучыўся Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем вас, спадару Павел. Вітаем. Вітаю вас, добрый вечар. Упершыню ў выніках гэтых перамоваў са Злучанымі Штатамі частка палітвязняў і большая частка палітвязняў застанецца ўнутры Беларусі, а не будзе вывезеная. На вашу думку, з чым гэта можна звязваць?
Я думаю, што гэта две прычыны, якія на відавоку. Адна з прычынаў гэта, зразумела, ціск Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы неаднойчы размаўлялі з амерыканскім бокам пра тое, што вельмі важна дабівацца таго, каб палітзняволеных не выкідвалі, не дэпартавалі з тэрыторыі Беларусі, бо гэта не адпавядае Канстытуцыі, хаця Лукашэнку да Канстытуцыі як бы ўсё роўна, але гэта таксама, і гэта пацвярджаў амерыканскі бок у гутарках са мной, стварае праблемы для саюзнікаў Злучаных Штатаў Амерыкі, бо яны тады павінны прыняць на сябе пытанне легалізацыі, забеспячэння. Зразумела, што шмат фінансавай дапамогі аказваем мы самі, беларусы і беларускі, але таксама і розныя краіны. З другого боку, я не выключаў бы, што гэта таксама і адказ Лукашэнкі на тое, што 12 сакавіка пракурор Міжнароднага крымінальнага суда пачаў расследаванне справы у сувязі з злачынствамі супраць чалавечнасці, якія здзейснены рэжымам Лукашэнкі у форме дэпартацыі і прымусу да дэпартацыі беларусаў. Так што Лукашенко такім чынам можа даць нейкі сігнал, што вось ён гатовы ў нейкай частцы адмовіцца ад гэтага падыходу. Я думаю, што не без гэтага. Конечно, мы неаднойчы казалі, Лукашенко можа проста спыніць рэпрэсію ў Беларусі, амніставаць усіх, і, магчыма, прокурор Міжнароднага крымінальнага суда альбо суд гэта ўлічыць пры разглядзе яго справы. Лукашенко, даючы на мінулым тыдні інтэрв'ю сваім прадзяржаўным журналістам, адзначыў, што амерыканцы прасілі толькі вось не пасадзіце зноў вызваленых. І на вашу думку, тых, каго пакінулі ў краіне, яны могуць пачувацца сябе бяспечна там, ці амерыканцы даціснуць, каб не было больш ніякіх рэпрэсіяў і людзі змаглі пачаць спакойнае жыццё? Зразумела, што амерыканцы маюць вялікі інструмент ціску на Лукашэнку. Гэта і санкцыйны ціск, які застаўся велічэзным. Гэта 100 прадпрыемстваў, можа там трошкі менш з улікам сённяшніх знятых санкцый. Это сектаральныя санкцыі, яшчэ застаюцца на Белнафтахім, на Беллесбумпром, на IT-сектор. Так што там хапае дастаткова інструментаў. Яны нестандартныя метады прымяняюцца дыпламаты. Мы з вами бачым гэта, напрыкладу, Ірана, і Венесуэлы, і Кубы. Але мы таксама ведаем ад праваабаронцаў, што палітзняволеныя, якія вызвалены ў Беларусі, на жаль, далей пераследуюцца. Яны пазбаўлены правоў. Ім патрэбна з кожнага дня прыходзіць у міліцыю, пацвярджаць сваю рэгістрацыю. Да іх уначы могуць прыехаць з праверкамі, праблемы з працаўладкаваннем. І мы ведаем ад праваабаронцаў, і таксама і мы дапамагаем, займаемся эвакуацыяй, ці афармленнем гуманітарных візаў дзеля таго, каб яны маглі выязджаць па-за межы Беларусі, бо іх такім чынам прымушае рэжым Лукашэнкі пакідаць Беларусь. І гэта таксама з'яўляецца формай дэпартацыі. Пра гэта мы і пісалі ў нашых дакументах у офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага суда. Калі вызвалены, палітзняволены, далей пазбаўлены правоў, а вельмі часта яны нават не атрымліваюць дакументы пра амністыю, яны маюць праблемы з прынцыпе з дакументамі. Гэта таксама прымушае людзей пакідаць Беларусь, бо яны пераследуюцца ў Беларусі, і гэта з'яўляецца міжнародным злачынствам, дэпартацыяй. Спадар Павел, хацелі б зараз пераключыцца на Вільню, так? Наша там журналістка знаходзіцца, каб нейкія падрабязнасці нам падаць. І мы абавязкова вернемся да размовы з вамі. Але нам падказваюць цяпер, што пакуль няма сігнала, то перанесемся ў Вільню крышачку пазней. На вашу думку, спадару Павел, ці ёсць нейкія магчымасці ўсё ж такі, каб спыніць гэтыя рэпрэсіі ўнутры Беларусі? Вы ведаеце, ўжо 4-й візіт спецыяльнага прадстаўніка прэзідэнта ЗША Джона Коула ў Беларусь. Размовы ідуць год і 3 месяцы. Даволі доўгі працяглы час. Мы ўдзячны амерыканскаму боку і прэзідэнту, і спадару Джону Коулу за ўсё, што яны робяць. Але з іншага боку, мне падаецца, што амерыканцы не выкарысталі яшчэ на поўную свой патэнцыял. Мы рады, што выходзяць людзі. Мы рады, што ўратавана жыццё кожнага і кожнай, хто на свабодзе. Свабода ў Беларусі – гэта умоўная. Вызваленне, калі чалавек дэпартаваны, гэта таксама умоўна. Трэба казаць пра поўную амністыю ўсіх, вызваленне ўсіх, спыненне рэпрэсій ўсіх. І я лічу, што зноў жа такі, ведаючы практыку нестандартную прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, гэта можна дасягнуць. Мы бачым, што Джон Коул, як дасведчаны адвакат, фактычна
абараняе злачынцу. Ну, абараняе я ў двукосці беру, я тут не хачу нікога абскарджваць, бо ён працаваў неаднойчы ў працэсах крымінальных. Лукашенко злачынец, але ён працуе такім чынам, каб задобрыць гэтага злачынцу, даць яму шмат ангажементаў, дыферамбаў, каб дасягнуць той мэты, якую перад ім паставіў прэзідэнт ЗША. Мы памятаем яго твіт, даслоўна, можа, тыдзень таму, калі ён сказаў, што ў мяне даручэнне прэзідэнта ЗША вызваліць усіх. Дай Божа, што гэтая стратэгія спрацуе, пакуль яна спрацоўвае, але ўсё ж такі часткова, бо рэпрэсіі не спыняюцца. Таму мы кожны раз, калі ў нас ёсць кантакты з амерыканскім бокам, кажам пра важнасць спынення рэпрэсій і адначасова вызвалення людзей. Бо без гэтага гэта будзе канвейер, можна працягваць гэтыя перамовы вельмі доўга. І Лукашенко будзе саджаць новых і пазней патрабаваць зняць санкцыі з чарговых прадпрыемстваў, з чарговых сектараў эканомікі. З другога боку, мы просім Еўрапейскі Саюз выкарыстаць іх санкцыйны патэнцыял выключна для таго, каб дабіцца сістэмных зменаў. Зменаў у крымінальным заканадаўстве, у законах іншых, якія былі зменены пасля 2020 года, якія стварылі ў гэту всю псеўдаправавую базу для існавання таталітарнай сістэмы кіравання ў Беларусі. Редакторы наши поведомляют, что с нами на відеосувязі з Вільні уже знаходится Аліна Коўшык. Аліночка, скажи нам, калі ласка, бачылі, што ты размаўляла ў тым ліку з дарадцам Ціханаўскай Денісам Кучынскім, што можна распавесці? Прывітанне, Віталь, шаноўнае спадарства. Так, сапраўды, паводле апошняй інфармацыі, якую я атрымала, літаральна ў гэтыя хвіліны палітвязні павінны пакінуць літоўскую мяжу і скіроўвацца туды, куды мы знаходзімся. Але ў мяне атрымалася запрасіць на наш эфір далучыцца Льва Львоўскага, эканамічнага дырэктара бюрока, абмеркаваць ёй, што менавіта санкцыі. Ці гэта было неспадзяванкай для цябе асабіста, вось гэтае зняццё санкцый на калійку, хаця яно лаб'явалася ўжо досыць даўно? Ну, конкретно про калий, тут и в прошлый раз, при прошлом вызволении политзневоленных, уже, собственно, отменялась часть американских санкций на калий, так что здесь это просто продолжение этого трека. Тут, наверное, действительно ничего удивительного, и я бы сказал, в плане калия ничего даже сильно нового. То есть две главных проблемы с калием — это, ну да, американские санкции в разрезе того, как платить за калий, как вот делать все проводки и так далее. И вторая проблема, она чисто физическая, логистическая. То есть самый короткий, самый дешевый путь белорусского калия на рынке третьих стран — это, конечно, через Литву, через порт Клайпеды. И здесь американские санкции пока что ничего не значат, как минимум, сами по себе. То есть, если смотреть на то, что у нас сейчас есть, у нас уже сейчас объемы санкций, объемы калия, поставок калия на мировой рынок, они практически вернулись к довоенным, по некоторым сведениям, а вот прибыль, она все еще далека от довоенной, потому что просто логистика через Россию гораздо более далекая и гораздо более дорогая. Падчас сустрэчы з Кола намекалі таксама на пацяпленне адносінаў паміж Беларусью і Літвой. Ці азначае гэта, што Клайпедскі порт будет больше активно задействован? Ну, здесь вот я совсем не знаю. Здесь надо спрашивать у политологов и экспертов по именно литовской политике. То есть здесь вопрос может решить только Литва. Я не знаю, там, какие были переговоры у кого и насколько Америка хочет давить на Литву, может давить на Литву и так далее. Это тема совсем отдельного разговора. А вот что касается текущего снятия санкций, то тут еще большой пакет, большое новшество этого освобождения — это снятие некоторых финансовых санкций с некоторых банков и с Министерства финансов Беларуси. Здесь, правда, то есть озвучены заголовки, нам тоже все еще многое неизвестно. Ну, в частности, вот насчет санкций Минфина, известно, что когда были наложены санкции, то часть наших золотовалютных резервов были заморожены, так же, как у России. Правда, в отличие от России, неизвестно, какая часть. И, соответственно, тут возникает вопрос, будут ли разморожены вот эти золотовалютные резервы, которые были в долларах. Если будут, то сколько?
Так или иначе, это, конечно, тоже облегчит транзакции, уменьшит разные транзакционные издержки, торговать станет легче, легче финансово, но все логистические сложности пока что сохраняются. Тут надо вести переговоры с Европой. Акрамя Міністерства фінансаў мы бачым, што яшчэ здымаюцца санкцыі з 2 банкаў. Гэта менавіта дзеля таго, каб аблегчыць гандаль, так? Так, да, все проводки теперь будут легче. То есть понятно, что не со всех банков сняты санкции, но теперь можно через эти банки направлять переводы. Дзякуй вялікі, Лев Львоўскі далучыўся да нашага стрыму. Дзякуй вялікі. Таксама чакаеш палітвязняў? Каго чакаеш асабіста? Нет, всех чекаем. Чем больше, тем лучше. Дзякуй вялікі, дарагія студыя, вяртаемся да вас, а мы застаемся тут, сочым за падзеямі, чакаем на палітвязняў. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Аліна Коўшык з Вільні была з намі на відэасувязі. Спадзяюся, яшчэ дачакаемся прыезду гэтых палітычных вязняў, якія сёння, уласна, былі вызваленыя пасля сустрэчы Джона Коула разам з Александром Лукашенко. І абавязкова пакажам гэта ў нашым эфіры. Таксама не можа не цешыць тое, што столькі беларусаў прыехалі сустракаць вызваленых палітвязняў і вельмі чакаюць іх у Літве. А на сувязі з нашай студыі застаецца Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, з якім працягваем нашу размову. Спадару Павел, ну вось тут Аліна падчас стрыму задавала шмат пытанняў наконт калійных угнаенняў. Вядома, што для рэжыму Лукашэнкі гэта вельмі важна, вельмі вялікі прыбытак калійныя угнаенні прыносілі і продаж іх у бюджэт краіны. На вашу думку, чаму ўсё ж такі ЗША пайшлі на скасаванне гэтых санкцыйных абмежаванняў, ці маюць на нейкі свой інтарэс таксама ў гэтым? Слухаючы гэту размову, мне ўзгадалася ў памяці з падзей 2021 года, калі мы праводзілі некалькі зумаў з Вашынгтонам і таксама тут са спецыяльным прадстаўніком тады прэзідэнта ЗША, дзярждэпа ЗША па справах Беларусі і пераконвалі іх увесці санкцыі на Беларусь-Калі. Я памятаю, што амерыканскі бок не хацеў пайсці на гэта, нават было супраціўленне, але ўсё ж такі санкцыі былі ўведзены. І вельмі добра, калі мы, вось кажам, працавалі на гэты санкцыйны патэнцыял разам з нашымі партнёрамі, што сёння менавіта гэтыя санкцыі мы можам выкарыстоўваць дзеля таго, каб дасягаць той мэты, звальняць людзей. І гэта важна. І яшчэ шмат санкцый назапашаных. Давайте не будзем забываць, і гэта цісне на рэжым Лукашэнкі, бо ён адчувае эканамічныя цяжкасці. Падзенне валавага ўнутранага прадукту за 2 месяцы 1,2%, падзенне прамысловасці 3,7%, у абрабатваючай прамысловасці 7%. Так што сітуацыя цяжкая. Што тычыцца важнасці для рэжыма, безумоўна, ён губляе 300-400 мільёнаў долараў ЗША на экспорце калія. Зразумела, што і упалі цэны, зараз цэны могуць прырасці, і ён все ж таки зможа вярнуць нейкі прыбытак. Але галоўная праблема – гэта выдаткі на лагістыку. Праз Расію гэта вельмі дорага, праз Украіну гэта немагчыма, але давайте не забываць, што адна украінская кампанія таксама выйшла з-пад санкцый. Менавіта дачка Беларусь-Калія, украінская дачка, выведена з-пад санкцый. І была такая версія аднаго з высокапастаўленых дыпламатаў, які мне распавядаў, што амерыканцы могуць прапанаваць Украіне пачаць выкарыстоўваць гэты інструмент як ціску на рэжым Лукашэнкі, каб ён пагадзіўся спыніць падтрымку агрэсіі супраць Расіі, пастаўляць калій праз Украіну. Не ведаю, ці ведае пра гэта Кіеў, можа наўрад ці, але ўсё ж такі такія размовы былі, і мне пацвердзіў вельмі высокапастаўлены дыпламат. Ці пагадзіцца з гэтым Літва, каб транзіт пайшоў праз Літву? Але гэта не залежыць толькі ад Літвы. Гэта залежыць ад агульнай пазіцыі Еўрапейскага Саюза. На сённяшні дзень апошнія размовы ў Брусэлі пацвярджаюць, што Еўрапейскі Саюз не мае намераў змяняць сваю санкцыйную палітыку адносна да рэжыму Лукашэнкі, бо працягваецца падтрымка агрэсіі і працягваецца гібридная агрэсія супраць краін ЕС. Дарэчы, вы цытавалі і прэзідэнта Літвы, які не мае ніякіх ілюзій і вельмі прагматычна глядзіць на дзеянні дыктатара Лукашэнкі. Так, а таксама ваш калега Арцём Брухан сёння ў нашым ранейшым эфіры распавёў пра тое, што, магчыма, амерыканцы змаглі набыць частку прадпрыемства Нежынскага горназдабываючага камбінату, і, магчыма, гэтыя калійныя ўгнаенні будуць цяпер лічыцца амерыканскімі, і такім чынам Лукашенко атрымае магчымасць іх прадаваць. Што вы гэта пракаментавалі?
Так, гэта рэальны варыянт, тым больш, што Лукашенко сам публічна яшчэ ў мінулым годзе ў снежні абвясціў, што ён прапанаваў амерыканскаму боку набыць Нежинскі ГОК, Нежинскі камбінат за $3,3 мільярда США. Мы не ведаем, як на гэта адрэагавала амерыканскі бок, ці пагадзіліся яны з гэтай сумай, але беручы пад увагу тое, што сёння амерыканскі бок зняў санкцыі ўжо поўнасцю з Беларускаля, з беларускай калійнай кампаніі, з дачкі Беларускаля ва Ўкраіне, а таксама зняў санкцыі з Мінфіна Беларусі і з двух банкаў, Белінвестбанк і Банк развіцця. Дарэчы, Белінвестбанк гэта была першая прапанова Лукашэнкі, і пра гэта мы казалі ў эфірах Белсата яшчэ некалькі месяцаў таму назад. Гэта сведчыць пра тое, што яны сапраўды хацелі бы заняцца пастаўкамі калійных угнаенняў з Беларусі і забяспечваць фінансаванне гэтых паставак. Лагістыка, як сказаў гаспадар Львоўскі, іграе вельмі важную роль. Гэта памяншае кошты паставак. Давайте таксама не будем забываць, што на мінулым тыдні была апублікаваная статыстыка імпарта калія ў Злучаныя Штаты Амерыкі. На першым месцы па імпарту знаходзіцца Канада. 50% усіх калійных угнаенняў США пастаўляе Канада. На другім месцы Расійская Федэрацыя, як не дзіўна гэта было. Таму я думаю, з улікам даволі складаных адносінаў США сённяшні дзень з Канадай, для амерыканцаў важна дыверсіфікаваць імпорт калійных угнаенняў. І тут беларускія угнаенні могуць прыдасца для вырашэння гэтай мэты дыверсіфікацыі. Што яшчэ ў бізнес-інтарэсах Злучаных Штатаў Амерыкі? Белавія, магчыма, так, пра гэта казаў Лукашенко на пачатку гэтай сустрэчы, што ён хацеў бы, каб амерыканцы самі прыляцелі напрамую ў Мінск. Так, яны могуць купіць кантрольны пакет Белавіі, пазней прыйсці ў Брюссель і сказаць: ну вось гэта ўжо амерыканская кампанія, дазвольце нам лятаць над Еўропай. Таксама і калійнымі угнаеннямі яны могуць прыйсці ў Брюссель і сказаць: гэта ўжо калійны угнаенні амерыканскі, дазвольце нам прадаваць на еўрапейскім рынку. Я б не выключаў і гэты падыход. Я спадзяюся, што ўсё ж такі, хаця спадзяванне тут можа не заўсім, я ўпэўнены ў сваіх спадзяваннях, што ўсё ж такі галоўнае для амерыканцаў будзе заставацца менавіта праваабарончы трэк. Гэта спыненне рэпрэсій, вызваленне ўсіх палітзняволеных і, зразумела, дасягненне сістэмных зменаў у Беларусі. Не хацелася бы наглядаць чарговы раз у адносінах з Лукашэнкам прынцып і падыход «business as usual». Галоўныя інтарэсы, а людзі пазней. Спадар Павел, дзякуй вялікі за размову. Канешне ж, будзем глядзець, як далей будуць складвацца эканамічныя, перадусім, стасункі паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, быў з намі на відэасувязі. Гаспадарства, мы абавязкова працягнем наш эфір і наступную гадзіну, а пакуль прапаную вам паглядзець наступны матэрыял. Былы палітвязень Змейцер Дашкевіч у каментары Белсату падзяліўся сваімі эмоцыямі ад вызвалення палітычных зняволеных. Давайте паслухаем. З якімі эмоцыямі ты сёння пачуў пра тое, што вызвалілі 250 палітвязняў? З аблегчэннем, радасцю. Весь час пасля свайго вызвалення мы чакалі, спадзяваліся вось-вось, усіх вызваліць, кагосьці вызваліць. Чакаем нашых сяброў, братоў, асабліва я чакаю свайго сябра Эдуарда Пальчыца, вельмі рады, што ён ёсць. Вельмі рады за ўсіх людзей, за іх сем'і, за родных, заўсёды за іх. Маліліся і молімся, каб Господ кожнага падтрымоўваў камерах, в изоляторах, в карцерах, этих жудасных ледяных умовах, в голоде и холоде, каб люди вытрымали и вернулись до своих любимых. Спадарства, наперадзе яшчэ адзін каментар да радца Святланы Ціханаўскай у пытаннях дыпламатыі. Дзяніс Кучынскі пракаментаваў сённяшняе вызваленне палітвязняў, але перад тым, як мы яго паслухаем, я хочу заахвоціць вас застацца з Белсатам. Мы пасля невялікага перапынку абавязкова вернемся ў эфір і абавязкова пакажам вам, усё ж такі дачакаемся вызвалення палітвязняў і пакажам вам гэтыя кадры ў жывым эфіры. Так што да сустрэчы. Важны дзень для нас. Мы вельмі ўдзячныя прэзідэнту Трампу, спадару Колу, спадару Сміту за гэтае вызваленне. Гэта вельмі важна, што нашы героі і гераіні, 235 чалавек, якія застануцца ў Беларусі, 15 чалавек, якія зараз знаходзяцца, вось як мы размаўляем, на літоўска-беларускай мяжы. Застаўся адзін чалавек, якому трэба аформіць дакументы, і вось літаральна ўжо праз, як толькі аформіць апошняга
з наших герояў. Яны сюды прыедуць, зможаце таксама іх прывітаць. Таксама мы хацелі папрасіць для людзей, якія не захочуць каментаваць, магчыма, захочуць больш такого прыватнага, таксама паставце сябе, ласка, з разуменнем. Гэта вельмі важна все ж таки для людзей мець такую магчымасць таксама не размаўляць, калі яны не захочуць з медыямі. Але зноў-такі гэта вялікае дасягненне, мы вельмі ўдзячныя. Я ўчора сустракаўся і са спадаром Коулом, і са спадаром Смітам. Мы сёння знаходзіліся в такім проста штогадзінным кантакце цягам усяго дня. Вось, і таму гэта вельмі важнае дасягненне, мы вельмі за гэта ўдзячныя, і таксама вельмі ўдзячныя Літве. Таму што Літва дапамагае прыняць нашых герояў і гераінь. Тут удзячны, безумоўна, і літоўскаму ўраду, літоўскай службе міграцыі, літоўскім памежнікам, нашым партнёрам арганізацыям, такім як Freedom House, такім як, безумоўна, таксама нашым партнёрам аб'яднанаму пераходнаму кабінету. Наша прадстаўнічка аб'яднанага пераходнага кабінета Воля Зазулінская зараз знаходзіцца на мяжы, дапамагае разам з літоўскімі партнёрамі для того, каб людзі змаглі атрымаць дакументы. На жаль, зноў рэжым робіць цяжкасці, таму тыя людзі, які зараз знаходзяцца на літоўска-беларускай мяжы, яны без дакументаў, без пашпартоў. І тут зноў-такі яшчэ раз вельмі вялікая падзяка для нашых літоўскіх калегаў, партнёраў, якія дапамагаюць прымаць нашых людзей, дапамагаюць дакументамі. Яны зараз атрымаюць тыя пасведчання і дакументы, якія дазволяць ім знаходзіцца пэўны час у Літве. Ну і далей мы зноў, як і ў мінулыя разы, як вы згадваеце мінулыя вызваленні, мы будзем дапамагаць нашым героям і гераіням аднавіцца да жыцця, каб яны мелі дах над галавой, каб яны мелі ту неабходную падтрымку і гуманітарную, фінансавую, таксама як яны маглі аднавіць сваё здароўе, аднавіць свой стан.